Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, як звычайна мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Як мы вам і абяцалі, у нас у гасцях палітычны аглядальнік Радыё Свабода Юрый Дракахруст. Добрый дзень, спадар Юры. Прывітанне. Ад самага пачатку я хацеў з вами абмеркаваць магчымыя наступствы гэтага сустрэчы і перамоваў Пуціна і Лукашэнкі, з чаго чакаць па выніку дакументаў, якія яны там хутчэй за ўсё падпішуць, раз ужо анансавалі. Але тут прыйшла іншая навіна, акурат такі вы ёй са мной і падзяліліся наконт таго, што дзяржаўны сакратар Беларускага савета бяспекі Александр Вальфович заявіў про тое, что оказывается-то ядерных чемоданчикаў і цэлых вот чырвоных кнопак іх існуе две штуки по кожнай кнопцы у кожнага з так званых лідараў у Крамлі одна і одна там дзе яна там у Дроздах ці у Мінску знаходіцца. На фоне зусім недавно апублічанага расследавання, якое зрабілі белполаўцы про тое, ці ёсць ці нема ўсё ж таки ядравая зброя на тэрыторыі Беларусі, ну неяк тут гэтыя заявы Вальфовича про ядерныя кнопки гучаць, ну неяк так двусэнсоўна. Ці як вы могли прокомментовать эту навіну? Ну, вы ведаете, я не выключаю, что чисто технично это может быть нават і правдай. У якім сэнсе? У тым сэнсе, што, ну, прынамсі, частка ядернай зброі, як мяркуецца, калі она сапраўды размешчаная, она размешчаная на самолетах беларускіх ВПС, за штурваламі якіх сядзяць беларускія пілоты. І таму, калі рашэнне будзе прынята, а я думаю, што ўсё ж такі рашэнне будзе прынята сумесна Пуціным і Лукашэнкам, то чисто тэхнічна менавіта Лукашенко, як галоўнакамандуючы беларускага войска, аддасць загад вот конкретнаму пілоту ужыць адпаведную ядерную зброю. И в этом сенсе, ну, як бы, может быть, и технично, я повторяю, это сапраўды и так. Але я думаю, что сутнасна это не так. И сутнасна про это вот и Лукашенко казаў падчас пасяджэння Усебеларускага народнага сходу, что это будем вырашаць мы с Путиным. Ужыванне, выкарыстанне ядерной зброі, якая размешчана ў Беларусі, расійскай зброі, ну, вырашаются вот как бы двумя людьми. Так что это не зусім, вот як Вальфович описал, что это як бы вот чырвоны чемоданчик, там ці чырвоная кнопка Лукашэнкі, на якую он можа націснуць, нікога не пытаючыся. Он будзе пытацца, зразумела. І, магчыма, там ланцужок рашэнняў будзе зусім іншы. Путін прымае рашэнне, а потом Лукашенко ці згаджаецца, ці не згаджаецца. Вось, я думаю, так что тут такая сенсация может быть и, ну, как бы умоўная. Вось, але я думаю, что, по-першае, вот так, як это сфармуляваў Вальфович, это такі пас боссу, пас Лукашэнку, бо Лукашенко шмат разоў заявляў, что не, это мы будем кіраваць этой зброяй. Правда, даючы агаворкі, вось, але ён казаў, што это як бы раз зброя на нашай тэрыторыі, то мы будзем распоряджацца. Вось. Ну, а акрамя таго, я думаю, што вот такая дзіўная даволі гульня, когда Москва гаворыць, это будзе наша зброя. Лукашенко гаворыць, нет, это будет это будзе наша зброя. А Москва не говорит, что Лукашенко помыляется. Ну, она говорит, ну, мало ли что он кажет. И я думаю, что вот это вот такое двухголосие, двухголосный хор, это и певный способ здзеяння на Захад. Такая стратегичная непевность. А вы, спадарство, думайте, тут, а у кого же в руках-то кнопка зброи, которая в Беларуси? А может, Лукашенко с дуру нажме и... Так может быть. И это додатковый шлях, додатковый инструмент уздзеяння на Захад Москвой. Зразумела. Вось. Так что в дадзеным выпадку Вальфович, ну, он цалкам как бы вот в рэчышчы гэтай стратегии и зрабіў заяву.
Ну так, просто я калі чытаў гэтую заяву, вось я так працытую, як яна гучыць, сапраўды у каждого президента своя красная кнопка, свой портфель и свой ядерный чемоданчик, заявіў Вольфович. Я адразу прыгадаў гэты фильм Белпола, дзе ў самом концы ядерную зброю ці ядерную бомбу Лукашенку дорыць Хрэнін. Але ядерная гэтая бомба, яна такая макет маленечкая. Вот думаю, ядерная кнопка у яго такая ж, ці ўсё ж таки чырвоная кнопка, ці ўсё ж таки нейкая іншая. Ну вот сапраўды выглядае на то, что шмат пафасу. Як думаете, напалохаецца Захад ад таких заяваў? Что-то с сувязью. Ну, як вам сказать, я думаю, что асобна гэта наўрад ці. Асобна гэта наўрад ці, але, ну, я бы сказаў так, спалучэнне ўсіх крокаў Москвы, і ў дадзеным выпадку это не столькі вот, як бы там заявы Вольфовича, колькі мадыфікацыя ядернай дактрыны России, гэта удар по Дняпры Орешник. Так, трошечку праблемы ёсць з сувязю гаспадара Юрыя. Зараз будем спадзявацца, што адновіцца. Так, там абарвалася ў нас, ці ўсё ж таки не абарвалася. Ага, вярнуўся. Так, добра, так я тогда повторю свой отказ. Так. Я хочу сказать, что навряд ли вот эти рухи тела Вольфовича як-то вельми напалохают Захад, але в целом, скажем, и там модификация российской ядерной доктрины, и удар по Днепры Орешникам, стратегичной ракетой, ну, я думаю, что это все-таки оказывае пэўны ўплыў на палітыку Захаду. Напрыклад, тыя ж, скажем, там выкарыстанне дальнабойных ракетаў заходніх, ну, там яны лакалізаваныя і па тэрыторыям, і па далёкасці, напрыклад. І я думаю, что это таксама часткова рэакцыя на то, что ну, у России есть ядерная зброя. И она как бы просовывает свои червоные линии в ее выкарыстании. Вот. Так что сказать, что этого никто не чует, что это никто не реагует, реагуют. Но хутчэй не на Вольфовича. Ну так, ну тым не менш сёння пройдзе у Мінску пасяджэнне вышэйшага дзяржаўнага савета, дзе будуць Путін і Лукашенко, і з нагоды, як это анансуецца увогуле напярэдадні 25годдзя з дня падпісання дамовы о стварэнні саюзнай дзяржавы, і анансавалася, што будуць яны ўсё ж таки глядзець, што з этой дамовы выканана, як яна рэалізуецца, якія там выконваюцца дарожныя мапы, падпісваць нейкія іншыя пагадненні. Якія у вас прадчуванні, да чаго это ўсё ідзе? Ну, я думаю, что практычным вынікам гэтай нарады, гэтага самміту будзе зацвярджэнне дамовы аб узаемных гарантыях бяспекі. Як бы відавочна, что там будет частка яе, это будет вот новая модификованная ядерная доктрина России. Бо раней, паводле ядерной доктрины России, Россия могла ужить, ну, дозволяла себе ужить ядерную зброю в оборону своих союзников только в выпадку ядерного нападу на их, ну, что малоимоверно. Вот. А зараз только адносна Беларуси гэтыя рамки поширены. То есть Россия готова ужить, может ужить ядерную зброю в выпадку ядерного нападу на Беларусь и некоторых неядерных нападов. Там конкретные ситуации как бы описываются. Ну, то есть все это как бы формулируется так. Россия покидая за собой право и так далее. Ну, вот это пэўнае пашырэнне. Это пэўны распаўсюд российского ядерного парасона и на Беларусь таксама. Ну, я думаю, что это значная частка, конечно, вот этой дамовы будет.
она уже есть, и ці будзе это чисто формально зафіксавана. Может быть, там есть штосьці іншае, тому что эта дамова пакуль не апублікаваная, мы ее не бачили. Вот. Ну а потым, ведаеце, ёсць такое как бы сугучча, аналогія. Ну так, пэўныя гарантыі, взаимные гарантии, они есть и в дамове про союзную державу, и в АДКБ, вось, але, ну вот, сугучча якое. Недавно Путин... Так, ізноўку у нас трошку падвіс спадар Юрый. Будем спадзявацца, што таксама гэтым разам доўга не затрымаецца гэтая праблема тэхнічная. Так, вярнуўся ізноўку. Я хочу сказать, что недавно Путин ездил в Пхеньян и подписал дамову про, ну, так само об взаимных гарантиях с КНДР и Россией. Ну, после этого мы ведаем, что отбылося. Войски Паўночнай Кореи пришли в Курскую область, и там воюют. Які будзе працяг? Хутчэй за ўсё не такі. Тут можна прыводзіць прыклады, прыводзіць аргументы, чаму не такі. Вось. Но вот такая аналогія, а можа і такі. І я думаю, это таксама, ну, такая пэўная стратэгічная непэўнасць. Вот Москва подписывае з Менском такую дамову, падобную на тую, якая подписывалася з Паўночнай Кореей. А вы думаете, вы в Киеве, в Брюсселе, в Вашингтоне, это як бы вот будет так или не так. Ну, так что это вот такая небяспека. Сказать, что она нулевая, что ее нема, не думаю. И я думаю, что все-таки эта вот встреча, этот визит Путина, ну, он довольно важный. Потому что вот я поглядел статистику, и он только в 2014 годзе нават 4 разы был в Беларуси, и в 2016-2018 по 2 разы. Все астатнія гады он ці ввогуле не ездил в Беларусь, ці 1 раз был только. А вот теперь это другой раз. Первый раз он был в траўні после выборов, ну и вот другой раз. Ну, это падзея не уникальная, але редкая. І як вы ставіце да таго, што ёсць уже такое меркаванне, што можа быць рыхтуецца, ну скажем, не спынення, а замарозка вайны ва ўкраіне, але расійскаму грамадству кіраўніцтва расійскае павінна нейкую ўсё ж таки даць перамогу, і вось перамога будзе у якасці такого падарунка Беларусь, якую далучаць, ужо так інтэгруюць паглыблена да самага канца. Ну, мне здаецца, это малаімаверна. Малаімаверна з тае прычыны, акрамя ўсяго іншага, што, ну, я бы сказаў так, на жаль, тая формула мира, которая, хутчэй за ўсё, будзе, яна будзе азначаць пэўныя тэрытарыяльныя страты для Украины. Вот. И тому сказать, что это, ну, как бы пораза России, ну, это так не будзе выглядаць. Вось. И тому как бы показать расійскаму грамадству Путину будзе што паводле гэтага міру. Вот. А што тычыцца Беларусі, ну, ведаеце, быць-то можа быць рознае, але мы з вами памятаем, людзі, што называецца, ўжо не маладыя, ну, літаральна пасля кожнага сустрэчы Путина и Лукашенко в Москве, ці в Беларусі, ці в Петербургу, ці в Сочи, вот все, значит, русские захопят Беларусь. Вот, значит, долучат. Ну, можа и долучат. Может быть, и хочуць на кожны раз гэтага. Вот. Акрамя таго, вот, калі вы звярнулі ўвагу, Лукашенко сустракаўся, здаецца, са смаленскім губернатором недавно. Вот. И казаў ему, не-не-не, ведаеце, вот Путин, он ніколі на беларускі суверэнітэт не замахваўся. Але там люди розныя есть в России. И вот они, вот ты іншыя, они неправильные. Вот. И ввогуле, вот калі что, так ввогуле это до войны привядзе. Ну, вот это означает, что называется, няма дыму без вогню. Напэўна, некие люди такие думки как бы выказывают. А что тычыцца как бы фактуры, то вот это сцвярджэнне Лукашенко, что Путин николі этого не пропал.
Так, невялічкія затыкі з інтэрнетам. Я думаю, што вернецца ізноўку хутка да нас спадар Юры. Не ведаю, што там адбываецца. Бачыце, нейкія трошкі невялікія праблемы. На жаль, такое здараецца ўсё ж такі, калі сувязь ідзе праз Zoom. Ну, але вернемся, спадзяюся, з хуткім часам да размовы. І так, спадар Юры... Але вот с этих словаў Лукашэнкі вынікае, што, напэўна, в Москве разглядаюць розныя варыянты, розныя версіі. Але па шчырасці я не думаю, што это як бы такая імаверная версія, імаверны сцэнар, таму што 20 студзеня в Белым доме будзе новы кіраўнік, новы прэзідэнт. З усёй, як бы, з усяго таго, што Трамп казаў, Так, ізноўку чакаем вяртання спадара Юрыя. На жаль, бачыце, вось такія... Па ўсім... Да. Гледзячы па ўсім, пэўныя саступкі Крамлю в межах гэтых мірных перамоваў будуць зроблены, тыя ці іншыя. Прынамсі, пра саступку тэрыторый, пра это ўжо гавораць усе, нават Кіеў, нават Зеленскі. Зеленскі не кажа пра прызнанне юрыдычнае расійскіх анексіяў, але пра, фактычна, замарозку. Калі при этом яшчэ аддаць Беларусь, это, скажем так, многовато будзе. Многовато будзе, і зусім не відавочна, што Трамп на это пойдзе. І чаго дзеля. Так што я не лічу это вельмі імаверным сцэнаром. Ну што ж, можа быць, закрываючы гэтую тэму, вы просто ўжо ўзгадалі карэйцаў, паўночных карэйцаў, якія прыйшлі, і пакуль што, вядома, у Курскай дзесьці, у Курскім там вобласці ёсць, нібыта ўжо нават ёсць ахвяры у гэтым курскім, на гэтым курскім накірунку сярод паўночна-карэйскіх войскаў. Казалі пра тое, што гэта ў тым ліку такі намёк і Лукашэнку, што, маўляў, вось глядзі, аказваецца, кім там і карэйцы лепшыя саюзнікі, партнёры, бліжэйшыя, чым ты, Лукашенко, таму што папрасілі, войскі прыслалі, а ты нешта мнешся, нешта там такое. Наколькі верагоднасць вы дапускаеце, што вы ўжо ўзгадалі, што ўсё ж таки даціснуць, і па выніку гэтай сустрэчы гэта будзе не толькі нагода роздумам Брусэлю і Вашынгтону, да чаго ж яны там дамовіліся, але і сапраўды нешта такое можа здарыцца. Здарыцца можа ўсё, я это заўсёды паўтараю, але ёсць прынамсі два чыннікі, паводле якіх гэта хутчэй за ўсё не адбудзецца. Першы, ён палягае ў тым, што ўсё ж такі Паўночная Карэя значна больш таталітарная дзяржава, чым Беларусь. І там загіне 100 карэйцаў, 1000, 10 тысяч. Тамтэйшаму грамадству гэта будзе все роўна, оно ніяк не будзе на это рэагаваць. В Беларусі это не так. В Беларусі, калі пойдуць труны, пойдуць як бы много, это можа выклікаць дэстабілізацыю сітуацыі. І, все памятаюць. Лукашенко памятае 20-й год, Путин памятае 20-й год. І вот такой вот шок, як бы ад втягивания Беларуси в войны, от удела Беларуси в войны, от стратов, это можно как бы атрымаць дестабилизацию у Беларуси. Я еще раз скажу, там не будет в КНДР дестабилизации от любых стратов, а в Беларуси будет. Ці может быть. Это первый момент, а другое это то, что украинцы по Пхеньяну наносить удары не будут, у них такой нема магчымасці, там 1000 километров. А вот по Беларуси, которая побач,
калі Беларусь вступае в войну своей армии, нават в Курской области, но это непэўнасць, может быть и будуць. Якія для іх при этом будуць выгоды невідавочна, але і для России, ну вот как кажуць украінцы, нам атрымаць яшчэ один фронт на 1000 километров навошта. Але і России атрымаць як бы наступством втягивания Беларуси в войну с войском, атрымаць фронт на 1000 километров, ну, магчыма, для іх это і ёсць свае перавагі, але ёсць і недахопы. Асабліва з улікам того, што беларуская армія, ну, я не буду так асабліва казаць пра яе баяздольнасць, ну, прынамсі, она ніколі не воевала, давно не воевала, вот, і таму, як бы, рызыкаваць наўрад ці. Ну і акрамя таго, зусім недавно, в канцы лістапада, в Астане был саммит АДКБ, дзе, гледзячы па ўсім пытанне удзелу АДКБ, ну, прынамсі, вот, як бы, магчыма, курскай сітуацыі, магчыма, адказ на ракеты, на дазвол ужываць дальнабойныя ракеты. Ну і Путін, як бы, сумаваў вынікі, што это нереалістычна. Падтрымка з боку краін АДКБ России нереалістычна. Не значит, что он это казал с задовольнением, с радостью, но вот як бы слово было сказано такое. Ну, Беларусь таксама чалец АДКБ. Да, может быть, вот, умовно кажучи, сегодня будет сказано, что АДКБ это ладно, а Беларусь самый родной, самый любимый союзник, вот. Для нее это реалистично, але вот эти два фактора, магчымасць дестабилизации в Беларуси в выніку удзелу в войне и магчымасць украинских ударов по Беларуси, ну, хутчэй нечым так. Урэшце рэшт, операция Курская пачалася ў жніўні, и калі бы вельмі была патрэба ў беларускім войску, то это жнівень, это верасень, это кастрычнік. Ну, за эти 3 месяца могли, а этого не отбылося. Ну, можно построить гипотезу, что гэтага хутчэй за ўсё і не адбудзецца. Ну да, асабліва з улікам того, что калі раней все украінскія эксперты казалі, что вот вы словы паўтараеце, навошта нам яшчэ один фронт на 1000 километров, давайте любымі сродкамі гэтага пазбягаць, то калі фронт открывается не по вине Украины, то что стрымлівае от того, что раз фронт уже ўсё одно ёсць, не страляць у той бок, а страляць ёсць чым ужо у адрозненне ад 22 года, и плюс яшчэ і дазвол на стрелять у глыб тэрыторыі. Таму тут да, я з вами пагаджуся. Давайте да іншых тэмаў перайдзем. І нашумелая размова была у нас тут с Апейкіным, які ўжо, можа быць, нават троху утрыравана ці гіпербаліравана выказаў меркаванне тых людзей, ну, таких, як, скажем, той же самый Валера Кавалеўскі ці Хоміч ці Ягораў, якія кажуць, што не трэба ўсё ж таки спрабаваць размаўляць, перамаўляцца с рэжымам дзеля вызвалення палітвязняў, то Апейкін пайшоў далей і сказаў, што трэба вот дзеля того, каб людзі выйшлі на волю, каб былі спыненыя рэпрэсіі і тыя з вымушаных імігрантаў, хто хоча, маглі вярнуцца у Беларусь. Для гэтага трэба усяго толькі ўзяць і самараспусціцца усім дэмакратычным структурам, офісу, кабінету, координацыйнай радзе і гэтак далей, гэтак далей. І тады будзе нам усім шчасце. Як вы паставіліся да такой прапановы? Наколькі яна рэалістычная? Ну, ведаеце, я, можа, маленечкую преамбулу. Я памятаю, як мы в Фейсбуку ў 22-м годзе перапісываліся з Александром. Вот, і ён мяне вельмі так упарта пераконваў, што вот полк Каліноўскага, ён як нож скрозь масла пройдзе да Менску, што вот это будзе наш Фидель Кастро. Вот Фидель Кастро там 50 человек высадился с Гранмы, а тут все ж таки поболее, так что вот Фидель Кастро 100 пудов. Я как-то выказывал тогда скепсис и сказал, что, ну, знаете, Александр, по-розному бывает. Вот. Ну, а зараз вот Александра як бы так кинула в іншую крайность, и уже зараз, так сказать, распустить тых, распустить эдык. Ну, вот я как-то больше
схильны да больш памяркоўных падыходаў. Вот. Але што тычыцца вот этого его, як бы, вот этой его прапановы, ну, нават калі ставіць такую мэту, галоўную мэту, што вот вызваленне палітвязняў, што таксама спрэчна, але допустим. Мне зусім не відавочна, што вот як бы это залаты, як бы распуск структур апозіцыі, распуск структур дэмакратычных сілаў это такі залаты ключик. Пра гэта ніколі не казалася, дарэчы. Як бы намёкі былі з боку уладаў, з боку, так сказать, правладных палітолагаў і іншых, што, ну вот да, вот калі Захад, напрыклад, здыме санкцыі, здымець, аслабіць, вот это да, это будзе, конечно, аргумент, это будзе тое, ну, як бы, за што можна обменять, так сказать, вызваленне палітвязняў. Пэўнае прызнанне, пэўныя формы прызнання, ну, то, пра што казаў Егораў, што, значит, там, амбасадараў вернуць, як бы амбасады, каб запрацавалі, да, это таксама, это было б добра, і это было б спрынята, як бы, як гандлёвая прапанова, назовём это так. Вот. Што тычыцца распуску структур, я кажу, нават калі себе уявіць, а чаму, так сказать, ну, улада, конечно, будзе, что называется, задаволена, она выкарыстае это в прапагандзе, кажа, ну вот, яны капітулявалі, яны нарэшце прызналі, што як бы вот яны прайгралі, і што дурасць утварылі ў 20-м годзе, вот, і так далее. Но, как бы, а чаму яны павінны вот кого-то вызвалять в сувязі з этим? Я кажу, об этом ніколі не ішло размовы. І таму, як бы, ну, это такая прапанова, она павісае ў паветры. Я уже не кажу, што, ну, ёсць людзі, которые не падзяляюць падыходы Апейкіна. Александр мае права на сваю эвалюцыю, як бы, ну, вот, ён расчараваўся в дэмакратычных сілах. Ну, як бы, і ладно, он расчараваўся, хтосьці ачараваўся, хтосьці, як бы, застаўся на ранейшых пазіцыях. Ну, я думаю, што відавочна, што, як бы, наўрад ці его голас будзе пачуты. Вот што тычыцца зменаў палітыкі Захаду, пра што я казаў, што для беларускай улады важна. Ну, это не ведаю, як яно будзе ў наступным годзе. Асабліва ў сувязі з прыходам Трампа. Асабліва ў сувязі з мірнымі перамовамі, пра якія вот мы з вами уже казалі, в якіх, ну, Лукашенко, прынамсі, будзе імкнуцца вплішчыцца. Хоть как-то, як в тым анекдоте, хоть тушкой, хоть чучелом, хоть так, хоть эдак, хоть про штосьці, хоть какую-то пляцовочку. И, ведаете, я не сгодна с меркованиями, что не, кто его примет, так сказать, куда его пустит. Ну, у Менску в 15-м годзе было все-таки. Тогда Беларусь таксама была союзником. А кроме того, можа, вы бачили, вот недавно проскользнула информация, была сустрэча омбудсменов Украины и России, Лубенца и Москальковой. Где? В Беларуси. Чему, як? Вот так. Вот. Это какая-то пляцовка. Это не великие перамовы об мире, але это вот фрагментик. И Лукашенко и тут, як памятаеце, он в 15-м годзе казаў, что да я ведрами каву им носил. Ну, руки спрактыкаваныя да гэтых вёдзер у яго, вот, і какую-то ролю. Дарэчы, вот калі мы кажам пра сённяшнюю сустрэчу, я не выключаю, что это может быть одной з тэмаў размовы Путина з Лукашенком. Што прапануе Трамп, можа, пакуль не зусім вядома, а можа і вядома. І, магчыма, яны могуць абмяркоўваць, як інтарэсы Беларусі будуць как бы впісаны в этот мирный процесс. Ну, это может быть, может так, может не, але я кажу, что все ж таки як бы магістральныя пожаданні афіцыйнага Менску тычацца палітыкі Захаду, а в этом сенсе такие вот жесты, как распустить там демократичные силы, а потом, ведаете, варта не забывать нашу историю. Вот нам здаецца, многім здаецца, што все пачынаецца з іх, а все не пачынаецца з іх, не пачынаецца з нас. Вот якраз в наступным годзе будзе 100 гадоў знакамітай другой
всебелорусской конференции в Берлине, когда тогочасная белорусская миграция раскололась, когда значная частка ее, ладная частка, признала БССР, признала советский Минск, вернула мандаты чальцов Рады БНР, и многие поехали в Беларусь. Ну, сказать, что это какое-то счастье белорусам принесло, то не. Якраз, як не дзіўна, неўзабаве пасля этой конференции политика беларусизации в советской Беларуси пачала згортвацца. А что тычыцца лёсаў гэтых людей, якія вернулись, большую частку из них расстреляли, калі не всех. Вот. Так что вот спадару Апейкіну не кепска паглядзець люстэрка 1925 году и паглядзець, як он там будзе выглядаць. І вот як бы зрабіць пэўныя высновы з нашай беларускай гісторыі, як оно было. Это не значит, что история все заўсёды паўтараецца, но вот досвед вот такі. Ну вот, это таксама варта улічваць. Ну да, чамусьці не хочуць глядзець не толькі ў 100гадовую гісторыю. Дарэчы, бачыце, якое вы заўважылі добрае супадзенне нават па часе, такое сімвалічнае нават, таму што кажуць жа, што вот у 25-м годзе пасля гэтага выбарчага рытуала, маўляў, вот это уже цыкл закончыцца, завершыцца, ну і трэба ўжо там как бы і самараспускацца у любым выпадку, а так можна яшчэ і скарыстацца, каб дзеля гэтага вот вызвалілі палітвязняў. Ну да, 25-й год і там 25-й год, 100 гадоў розніца, але вынік можам атрымаць той же самы. Ну, можа, не расстраляюць, але по 25 гадоў дадуць. Асабліва актыўным і вот асабліва кабінетным. Дарэчы, я у Апейкіна пытаўся, што вам дае падставы меркаваць, што калі нават вот гэта пойдуць на такі крок дэмакратычныя сілы, сама распусцяцца і ўсё там пойдзе культурніцкімі праектамі латушка займацца, Ціхановская сям'ёй, там усе астатнія таксама знойдуць сабе чым. Ён казаў, ну так усё ж не будзе з кім змагацца супраць каго там нешта там рабіць рэжыму, і адпаведна навошта яму і людзей трымаць, і нейкае там замірэнне ў грамадстве, плюс магчымасць з захадам наладзіць свае масты, вот таму вот яны на гэта і пойдуць. І я б хацеў з гэтай нагоды как бы працытаваць, я думаю, ён не будзе супраць, можа з гэтага для гэтага ён і пісаў адразу пасля эфіра, буквально праз гадзіну пасля эфіра з Апейкіным мне на пошту, на паштовую скрыню прыйшоў ліст ад Юрыя Воскресенского, который чамусьці лічыць, што это я яго сябрам лічу. Я просто один сказ працытую. Таму прапанова Апейкіна аб самароспуску офісаў кабінетаў, да якой ён дадумаўся праз 4,5 гадоў, гэта лагічны і непазбежны прысуд палітычным інфантылам вуснамі палітычнага інфантыла. Но рыторыку пакінем на сумленні Воскресенскага. Відаць, не ідуць яму на карысць частыя стрымы с азаронкам, як там, але тым не менш, калі прыгадаць, паглядзець там увесь гэты ліст, ён не адзін раз кажа, што ну вот нарэшце дадумаліся, вось прыйшлі да такой думкі, але ніводнага сказу, слова не прагучала пра тое, што ну, калі так адбудзецца, то тады как-то з палітычнымі вязнямі будзем вырашаць пытанне. Не, адзінае, што тут сказана, што ідзе, маўляў, кіраўніцтва краіны без пасярэднікаў практычна ў штодзённым рэжыме вырашае пытанне вязняў, але ну і гэтак далей. То есть вот про тое, что гэта будзе нейкая реакцыя, адказ там і гэтак далей, тое, пра што кажа як вынік Апейкін, нешта намёкаў таких нема. Таму ці варта чакаць такого? Я думаю, что не. И тут, видите, есть еще один, на мой погляд, довольно важный момент. Ну вот мы часто говорим, что Лукашенко боится як бы 20-го года. Мне здаецца, что это варта, вот эту тезу варта расшифровать. В якім сэнсе боится 20-го года? Многие интерпретуют это так, что повторится. Вот повторится, что было в 20-м году. А нет. Он боится неведомости.
І прыгадайце, як сам 20-й год быў. Калі был ковид, калі все было ціха, калі быў эти праймерис апозіцыйныя, якія нікога не цікавілі, і потом раптам бах, Цыпкала, Тихановский, Бабарыка. Важным элементом 20-го года была нечаканасць. І зараз, дарэчы, Лукашенко, калі вы памятаеце, пэўны час таму ему дзяржаўная журналістка пытаецца, а навошта вот вылучаюцца гэтыя там іншыя кандыдаты, там Канапацкая, Гайдукевич. Лукашенко кажа, каб меня абараніць. Она пытаецца, а ад чаго? Он кажа, да пакуль не ад чаго, но мы яшчэ не ведаем. То есть вот я думаю, что ён боится, калі боится, ни чагосьці конкретнага, ни Тихановской, ни Латушки, ни там, я не ведаю, Франыка Вечорки. Он боится невядомости. Он боится повторения 20-го года менавіта ў сэнсе нечаканасці, что прилететь невядомо откуда, не от этих, от кого-то іншых. Невядома от кого, может от своих министров, своих силовиков, может от Москвы, может с Киева, может, ну, невядома откуда. И тому вот этот вот его отказ этой журналистцы, да нібито небяспеки нема, но мы еще не все ведаем. Вот это сведчыць про это. И в этой ситуации, ну, нават калі уявіць сабе, як бы, выкананне того, что пожадаў Александр, а як бы невядомае ў квадраце, оно ніяк не вырашае, не здымае эту небяспеку. Небяспеку ніадкуль, небяспеку ніадкуль, а адусюль. И тому, як бы, я думаю, что это як бы у квадрате не самая удалая прапанова. Я з гэтай нагоды прыгадываю яшчэ таксама такое было ліст Воскресенскага, калі я казаў, что глядзіце, вот хвалится рэжым, что мы ж тут гуманітарны трэк, у нас мы вызваляем палітвязняў гэтых ваших нібыта. Але калі як подлічылі праваабаронцы, то нават вось гэтые апошнія вызваленні, апошняя хваля, 31 чалавек выйшлі на волю, і ў той жа дзень больш за 50 чалавек, по некаторым звесткам до 70 чалавек потрапілі за краты. Так про якія працэсы можна казаць? На што тады Воскресенскі напісаў, что гэта два незалежных адзін ад аднаго працэса. Вот як так можно, конечно, так. Зміцер, адказ у меня ёсць. І ён палягае ў тым, што яны ведаюць прынцыпы, па якіх як бы вот людзей адносяць да палітвязняў, і яны сочаць за тым, каб дынаміка вот менавіта гэтага паказніка, колькасць палітвязняў, абсалютная палітвязня, была адмоўная. Справа ў тым, што мы в асноўным гаворым пра новыя арышты і пра вызваленне па памілаванню, але насамрэч ёсць вельмі істотная как бы плынь, это вызваление людей по сканчэнні прысудаў. Бо большая частка, пераважная частка прысудаў былі і ёсць год, 2, 3, 4. І вот зараз, і калі браць дынаміку вот як бы колькасці палітвязняў, то яна была на піку, здаецца, канец 22-го году. З таго часу она зніжалася. Вот зараз это 1200 з нечым, менш за 1300, а тады была 1400 под 1500. Вось. І я думаю, што беларускія ўлады яны разумеюць, ведаюць, што па вялікім рахунку, так бы мовіць, в штабах в Европе, на Захаде, ну так, яны разумеюць, што рэпрэсіі это такой многоплановый працэс, але яны вот як бы як на крытэр, як на індыкатор глядяць на колькасць палітвязняў. Она зніжаецца. І таму беларускія ўлады спадзяюцца, што там вот паглядзяць, ну палітвязняў-то робіцца менш. А тое, что там, умоўно кажучы, пошли по родных, скажем, иммигрантов, по родных палітвязняў, конфискация маёмасти, там тут, то есть как бы репрессии поглыбляются.
Ну, разлік беларускіх уладаў на тое, што на захадзе скажуць, ну, знаете, там складаная сітуацыя, понятно, вот, але вот лічба снижается. И это, как бы, мы спадзяемся, что это вот, как бы, будзе ўспрынята добра. И вот пасля 26 студзеня таксама будзе зафіксавана. Вот, умоўна кажучы, с 20-го году, со жніўня, она взлетела як ракета до 10 кастрычніка 22-го, а потым пошло такое плато, а фактично вот в сёлета пошла вниз. Формальная лічба абсалютная палітвязняў за кратамі. Уже, дарэчы, вот я не ведаю, вы ведаеце ці не, уже палітвязняў, которые выйшлі, больш, чым тых, што сядзіць. Их уже каля, здаецца, 2 ці 3 тысяч. У асноўным это людзі, якія атрымлівалі год, 2, 3. Ну, паколькі прайшло уже 4, то значная частка вызвалілася. Вот. Так что я думаю, что разлік уладаў, ён такі менавіта, что Захад, он любит формальные показники. Вот вам формальный показник. Колькость палітвязняў снижается. А то, что мы при этом еще кого-то сажаем, ну да, вот как вам Воскресенский отказал, ну это другая линия. Колькость-то агульная меньше робится. Вот, так что, я думаю, такая у них логика. Магчыма, да. Ну что ж, давайте на завершэнне. Па-першае, я хацеў бы усіх заклікаць ўсё ж таки сачыць за тым, што робіць спадар Юрый Дракахруст у сябе на свабодзе. Гэта і яго размовы, яго інтэрв'ю і яго відэа, якое ён робіць на Свабода Прэміум і сваім асобным праектам. Таксама я хацеў бы заклікаць усіх, каго ёсць такая магчымасць і жаданне далучыцца да збору, які ініцыяваў полк Каліноўскага. Яны збіраюць грошы на калядныя падарункі для дзяцей загінулых ваяроў. Калі ласка, я попрошу, каб далі спасылачку, калі ёсць такая магчымасць і жаданне, давайте трошечку радасці дзецям ваяроў, якія загінулі на гэтай жудаснай вайне с акупантамі расійскімі, трошки радасці дзецям дадзім. Ну і безумоўна заклікаю яшчэ раз усіх наведаць спектакль «Орден белой мыши» 11 снежня у Беластоку. Выдатныя вольныя купалаўцы зрабілі пастаноўку паводле просто шыкоўнага апавядання Владимира Орлова. Ну і хто будзе 20 снежня у Вільні, то запрашаю усіх у Кропку на сустрэчу, размову пра нацыянальную ідэю, на прэзентацыю кніг і сустрэчу с нашими спікерамі. Ну і на завяршэнне тое вось пытанне, якое вы любіце задаваць, але трошку ў іншай, можа быць, рэтраспектыве. Ўсё ж таки пасля 26-го асабіста вы чаго чакаеце, як у сэнсе дзеянняў рэжыма, так і далейшага лёсу дэмакратычных сілаў і Ціхановскай асабіста? Тут чакаю я-то лепшага. А як яно будзе, па шчырасці, дзеля гэтага і распачаў праект, каб паслухаць іншых людзей. Упэўненасці няма ні ў кога. Упэўненасці няма ні ў кога, і надта шмат невядомых, і одна самая вялікая невядомая – это вайна. Бо я думаю, что, скажем, мир, яким бы он ни был, он поменяе вельмі многое, вельмі шмат што памяняе в рэгіёне. Ну, прынамсі, напрыклад, большая частка санкцый адносна Беларусі введена за вайну, за удзел в вайне, так ці інакш, ускосна. Калі вайны няма, то як бы санкцыі прападаюць. Асабліва адносна Беларусі, якая, сваім войскам таки все-таки не воевала. Вот. Але я думаю, что как бы вот эта ситуация, она шмат на что паўплывае, и в этом сенсе приход Трампа, я думаю, что он шмат что зменіць палітыцы Захаду ввогуле на агул в целом, и адносна России, и адносна Китая, и адносна Украины, и адносна Беларуси. Магчыма, потому что я думаю, что как бы вот это американское лидерство, это реальная речь, и тяжко себе уявить, что
як бы Еўропа можа весці какой-то ну вот абсолютно незалежны ці прынамсі супрацьлеглы курс чым скажем Вашингтон. А які будзе курс Вашингтона, это пакуль яшчэ такое, ведаеце, блэкбокс, невядома. Вот. Але што тычыцца нейкіх внутраных імпульсаў у Беларусі, ну я пока іх па шчырасці вот да каких-то істотных зменаў імпульсаў я па шчырасці не бачу. Можа быць, яны ёсць, можа яны як бы мы іх просто не ведаем, мы іх не бачым, але мы іх не бачым. І таму рабіць какие-то высновы, што а вот там адбудзецца адліга, а вот Лукашенко там вызваліць всіх палітвязняў. А з чаго? Чым ситуация внутри краины его до этого подштурховывая? Ничем. Это не значит, что это будет так вечно. Это не значит, что так будет и в 26-м, и 7-м, и 8-м году. Але ну, вот, каких-то внутренних механизмов, да, каких-то істотных зменаў в Беларуси я по шчырасці не бачу. Ну вот глядите, спадар Юры, я уже просто трошку сачу за навінамі паралельна, якія ідуць, і украінскія СМІ і тэлеграм-каналы паведамляюць вось буквально у 5 хвілінаў таму, што вот бачыце, у Мінску сустракаецца Путін там с Лукашенком, магчыма дзесьці там пра нейкія ядерныя парасолькі, там мірныя перамовы кажуць, а ў гэты час атрыманы сігнал пра магчымы пуск арэшніка па тэрыторыі Украіны. Ну вот одно гляжу, то есть как бы да, подтверждаю, что сапраўды ёсць такая небяспека, аб'яўленая паветраная трывога. Ну неяк вот так вот гэта таксама адмыслова прадумана і як знак таксама падаецца такі. Ну, в этом смысле Путин в Астане это сказал, что будет, чакайте. Вот. Ну, а то, что это было примерковано до саммита, ну, как бы в пэўным сэнсе псіхалагічна Лукашенко як бы пристёгнуты до гэтага пуску. Ну, не ён яго ажыццяўляў, но вот як бы ён это частка контексту этого пуску. Да. Ну, он, в принципе, как по сутнасці-то и не супраць. И он же там жартовал в Астане. Ці жартовал, ці паўжартам. Так что, ну, а что, можем орешник и у нас разместить. Ну, да, ну, в принципе, это так само, дарэчы, нейкі вариант, прынамсі ціску. Можно ж разместить, скажем, орешники в Беларуси, стрелять ими за Россией, с российской территории, але як бы вот показать. Вот бачите, они еще и тут есть, они еще и в Беларуси есть. И как бы вот орешник в Беларуси – это уздзеяние, як бы погроза, якая мацней за выкананне. Она выконваецца з Россией, а в Беларуси як бы у нас вот бомба чакала свайго часу, як у Быкова, сваёй пары. Угу. Так что это таксама магчыма. Як стрэльба на сцяне. Адзінае, што вот па выніку у каго яна можа стрэльнуць, і вот ці сам уладальнік этой стрэльбы не пацерпіць. І в этом сэнсе каму прыляціць в адказ, бо там, я не ведаю, ад Азарёнка до Караганова распавядаюць, як мы там утопім в крыві там Варшаву, Познань. Ну, магчыма, да. А что в отказ не потоне в крови Минск ці Москва, это як бы как-то не приходит в голову. Ну, это питание взаимности. Принамсі Польша чалец НАТО, а над Польшей, як чальцом НАТО, ну, как бы 5-й артикул, а там и американский ядерный парасон. Вот. Так что тут в порядку взаимности все ж насамрэч. Ну, так вот. Ну так, ну ладно, там-то краіна гэтых у шапачках з фальгі, яны-то зразумела, яны жывуць по прынцыпе, это вы ўсе здохнеце, а мы адразу у рай, а вот гэтым азаронкам вот што, вот я не разумею, яны ўсё ж таки мараць пра сваю шапачку з фальгі, ці не бачаць, не разумеюць этого ўсяго. Ну, але сапраўды, все так. Дзякуй вялікі, спадар Юры, на жаль, трэба завяршаць нашу размову, спадзяюся, што неўзабаве зможам яшчэ раз з вами
сустрэцца, пагаварыць, абмеркаваць, заўсёды цікава, таму раю усім, сачыце за тым, што робіць спадар Юрый на свабодзе, за яго праектам, чаго чакаць пасля 26 студзеня, цікавыя размовы таксама. Ну і безумоўна, не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорады, каб не пропусціць нашу наступную выбітную сустрэчу са спадаром Юрыем Дракахрустам. Да сустрэчы, жыве Беларусь. Да пабачэння, дзякуй, пакуль.